У 60-тыя існавала група архітэктараў, якія ўяўлялі горад, здольны хадзіць дзе заўгодна і нават злучацца з іншымі такімі гарадамі. Такі горад мог бы змяшчаць у сабе тысячы людзей і не ведаць аніякіх межаў. Але чаму? Пасля вайны Брытанія сутыкнулася з вялізным недахопам дамоў, якія ўлады спрабавалі вырашыць праз пошукі альтэрнатыўных спосабаў будаўніцтва, асабліва з іншых галін прамысловасці. Ім была патрэбна не проста рэканструкцыя ці жыллёвае рашэнне, яны прагнулі смелых ідэй, якія б натхнялі краіну. Усё гэта паслужыла плацдармам для стварэння групы архіграм. Іхныя працы проста невераемныя. Яны незаўважна спалучалі тэхналогіі са штодзённым жыццём і стваралі дынамічныя і гнуткія прасторы, якія выдатна адлюстроўвалі зменлівы сацыяльны ландшафт. У аснове іх бачання былі ідэі мабільнасці і гнуткасці. Уявіце сабе мабільны горад-робат, які вольна перасоўваецца і гандлюе рэсурсамі з такімі самымі вольнымі гарадамі. Гэта хадзячы горад. У такім свеце людзі з розных куткоў планеты пазбаўляюцца межаў і пераходзяць на кашавы лад жыцця. Але як такі горад мог бы функцыянаваць? Каб знайсці адказ, давайце разбяром пытанне на 3 асноўныя складнікі: сістэма руху, структура каркасу і жытло. Найбольш знакавая частка гэтай візуалізацыі – гэта, бясспрэчна, рабатызаваныя ногі, натхнёныя насякомымі і машынамі. Менавіта гэтыя ногі забяспечваюць ім беспрэцэдэнтную мабільнасць на цалкам розных тыпах мясцовасці, нават на вадзе. Але яны ж ствараюць вялікія цяжкасці, праз якія гэтыя гарады ў асноўным засталіся выключна ў мастацтве. Сярод альтэрнатыўных сістэм вялізныя гусеніцы, што гістарычна выкарыстоўваліся для перасоўвання касмічных шатлаў, а также двухслаёвыя чыгуначныя сістэмы, як у кітайскім прататыпе надземнага аўтобуса. Кожная сістэма па-рознаму будзе ўплываць на функцыянаванне гэтых гарадоў, асабліва ў адносінах да ўжо існых статычных гарадоў. Напрыклад, хоць гэтыя варыянты крыху больш рэалістычныя, яны будуць патрабаваць істотных змен у існай інфраструктуры. А гэта будзе вельмі складана для гарадоў з арганічнай планіроўкай. Але калі ваш горад выглядае так, гэта можа насамрэч спрацаваць і дадаць гораду цалкам новае вымярэнне. Цяпер гэты праект перасякае 3 розныя тыпы ландшафту. У такім выглядзе людзі, якія жывуць у рухомай частцы, могуць атрымліваць асалоду ад розных прастораў і ладаў жыцця. Яны змогуць карыстацца выгодамі, спецыфічнымі для кожнай асобнай секцыі. Магчыма, эканоміка магла б будавацца на транспартыроўцы рэсурсаў з аднаго канца ў іншы. А магчыма, гэта была б забаўляльная эканоміка, і горад бы запаўнялі канцэртныя залы і стадыёны. У рэкламе гэтага праекта бясконца паўтараецца ідэя інавацыйнага хабу, але пра гэта я кажу ў іншым відэа. Я не ведаю, як так выйшла, але гэтая лінія сама па сабе найбольш спрыяльная структура для сустрэчы розных ідэй. Дзякуючы гэтай рухомай частцы, штогод у пэўныя тыдні ці месяцы мы далучаем да горада цалкам новую супольнасць з іх уласнымі крамамі, рэстаранамі, офісамі і музеямі. Гэта можа быць выдатным спосабам арганічнага злучэння розных супольнасцей людзей, і мне здаецца, што гэта было б дужа цікава. Калі б я жыла тут, я б увесь год чакала, калі ўрэшце прыедзе гэты рухомы горад. А цяпер пагаворым пра каркас. У канцэптах хадзячых гарадоў яго слаба тлумачаць, але мы можам разгледзець іншую прапанову – падключальны горад. Гэта вялізны каркас для загадзя збудаваных модуляў, якія можна падключаць і адключаць у залежнасці ад патрэб людзей, пры гэтым заўжды захоўваючы ўсё, што патрэбна гораду. Паводле архіграм, гэта сістэма, якая сама сябе знішчае і сама сябе будуе. Яе проста прыстасаваць да патрэбаў людзей, замест таго, каб змушаць людзей прыстасоўвацца да горада. Гэты рух мае шмат падабенстваў да іншага руху, які з'явіўся ў той самы час у зусім іншай частцы свету. Метабалізм. Ён маніфеставаў падобныя прынцыпы гнуткасці і адаптыўнасці. Але калі мы глядзім на капсульную вежу Накаген, адзін з нешматлікіх будынкаў руху, увасобленых у рэальнасць, мы адразу бачым купу праблем накшталт благой вентыляцыі, дрэннай ізаляцыі і за высокага кошту ўтрымання. Вежу знішчылі ў 2022 годзе праз яе жахлівы стан. Пры гэтым змена модуляў нават не разглядалася жыхарамі будынка, бо гэта каштавала зашмат грошай і займала зашмат часу.
Архіграм жа меў крыху больш прадуманы падыход. У іхным праекце капсульных дамоў жытло можна падключаць да каркаса падключальнага горада. Кожную капсулу яны падзялілі на купу меншых замяняльных кампанентаў, дзякуючы чаму можна без праблем замяняць і кастамізаваць часткі жытла. Паводле праекта, кожны модуль мог функцыянаваць і незалежна ад каркасу. Для гэтага яны маюць ногі, здольныя выраўноўваць будынак на любой паверхні, нават на вадзе. Такім чынам яны адаптуюцца не толькі да індывідуальных патрэб, а яшчэ і да розных асяроддзяў. Яны ўбудавалі сістэму будаўнічых кранаў у ядро горада, дзякуючы чаму, калі вы зможаце даставіць свой модуль да падмосткаў горада, падключыцца да яго будзе дастаткова проста. І гэта не будзе патрабаваць ні зашмат сродкаў, ні зашмат дапамогі. Асабліва цікавым, мне здаецца тое, як дзве гэтыя прапановы адлюстроўваюць адрозненні ў культурах і мысленні дзвюх краін. Так, яны надзвычай падобныя на ўзроўні базавай філасофіі, адаптыўнасці і гнуткасці. Але падключальны горад заахвочвае асабістую свабоду, дазваляючы людзям кастамізаваць свае модулі, у той час, як метабалізм дае больш калектывісцкае рашэнне, ствараючы эфектыўныя модулі, якія не адрозніваюцца паміж сабой. Я не кажу, што адзін з іх лепшы за іншы, але калі б у дызайн укладалі ідэі адаптыўнасці і самадастатковасці, магчыма, частка праблемы вежы Накаген проста не паўстала б. І мне здаецца, што дастатковая гнуткасць уздымае гэты канцэпт з выключна архітэктурнага ўзроўню да культурнага. Ён змушае ўяўляць качавы лад жыцця і нават качавыя супольнасці. Але ці існуе наогул нешта падобнае? Гэр – гэта партатыўнае жытло, якім карыстаюцца мангольскія качэўнікі ўжо на працягу тысяч гадоў. Яны зроблены з лёгкіх разборных драўляных каркасаў, якія можна перасоўваць на ўючных жывёлах або машынах. Звычайна гэр змяшчае ад 5 да 15 чалавек, і яго зборка і разбіранне займае ад 30 хвілін да 3 гадзін. Ва Улан-Батары гэтыя палаткі не проста ўспамін аб качэўным мінулым. Яны эвалюцыянавалі, каб стаць часткай гарадскога краявіду. Гэты пераход ад качэўнага да статычнага прамы вынік урбанізацыі, бо вольнай прасторы і натуральных рэсурсаў, на якія звычайна абапіраюцца качавыя супольнасці, становіцца ўсё менш. Зараз качавыя культуры становяцца ўсё больш рэдкімі, бо сучасныя гарады забяспечваюць стабільнасць і выгоды, недаступныя для часовых паселішчаў. Фактычна, цяпер качавыя культуры падвяргаюцца ганенням з боку астатняй часткі грамадства. Прычына ў тым, што сучасныя людзі цэняць рэчы накшталт пастаянства, стабільнасці і працы на поўную стаўку. Аднак канцэпцыя хадзячых гарадоў прапановае вяртанне ад статычнага жыцця да качавога. У такім выпадку, нашто камусьці абіраць жыццё ў хадзячым горадзе? Насамрэч, Японія не тоне. Гэта міф, які папулярызаваў раман «Японія тоне». Але па ўсім свеце купа гарадоў сапраўды тоне. Таму, па адным са сцэнарыяў, хадзячыя гарады стануць домам для тых, хто страціў жытло праз прыродныя бедствы. Быццам бы каўчэг. Тады прыйдзецца падзяліць папуляцыю і размеркаваць па невялікіх хадзячых гарадах. Такі горад будзе перасоўвацца ў пошуках сталага дома для сваіх жыхароў. Але якім чынам мы падзелім папуляцыю? Магчыма, па геаграфічным распалажэнні, па прыналежнасці да пэўнай супольнасці ці паводле асаблівых патрэб, каб вы атрымалі дом у горадзе з адпаведнай інфраструктурай ці медыцынскімі установамі. Або падзел можа быць паводле навыкаў. Напрыклад, кожнай групе патрэбен архітэктар, хіба не? Але, думаю, больш праўдападобным будзе падзел паводле сацыяльнага ці эканамічнага класа. Калі вы хочаце лепшай інфраструктуры і выгоду, гэта каштуе грошай. І ў сітуацыі, калі гаворка вядзецца пра выжыванне, думаю, людзі з большай колькасцю грошай будуць мець доступ да лепшых варыянтаў. Вядома, людзі з працоўнага класа могуць жыць у больш багатых гарадах, але хутчэй у якасці працоўнай сілы. Таму што нават у супольнасцях накшталт Burning Man, прынцыпамі якога з'яўляецца самадастатковасць і антыкамерцыйнасць, немагчыма ігнараваць уплыў грошай. І калі мы злучаем сацыяльныя інстынкты з лілейным рухомым горадам, мы атрымліваем фільм «Скрозь снег». Хадзячыя гарады могуць стаць рашэннем да глобальных катастроф у дасканалым свеце. Але ў сапраўднасці нам прыйдзецца пераадольваць чалавечую прыроду і тое, як свет працуе прама цяпер.
Падрабязней я ўжо казала пра гэта ў відэа пра плывучыя гарады. Але мне здаецца, што горад без вызначанай мэты і ўласнай эканомікі пачынае проста паўтараць або нават гіпербалізаваць праблемы ўжо існай рэальнасці. Гэта ВВС, вельмі вялікая структура. Гэта канцэптуальны праект, але ён выкарыстоўвае тэхналогіі, даступныя цяпер, дзякуючы чаму яго сапраўды можна пабудаваць. Згодна з архітэктарам, ён працуе ў сімбіёзе з асяроддзем, па якім рухаецца, і можа фізічна змяняць яго падчас падарожжа па гэтым асяроддзі. Ён загружае і адгружае грузы, будуе і выпрабоўвае будынкі, укараняе і змяняе розныя правілы і інфраструктуру з мэтай дасягнуць сінергетычных абнаўленняў і зменаў у парадыгме, патрэбных 21 стагоддзю. Па сутнасці, гэта рухомая мегаструктура, якая перасоўваецца па вялікіх участках зямлі і змяняе яе пад сябе. І хоць гэта не асноўная мэта праекта, ён здольны змяшчаць да 5000 чалавек. Гэтая ідэя здаецца мне захапляльнай. Рухомы горад, створаны для кашавой супольнасці. Падчас руху ён змяняе краявід і аднаўляе біяразнастайнасць або пераразмяркоўвае рэсурсы па асяроддзі. У яго была б свая ўласная эканоміка, заснаваная на кіраванні навакольным асяроддзем ці іншых рэчах, на якія здольны гэты рухомы горад. Людзі ў ім могуць працаваць на абслугоўванні ці кіраванні гэтай структурай. Але якія людзі сталі б тут жыць? Мне заўсёды хацелася быць лічбавай качэўніцай. І, думаю, я такая не адна. З пачатку лічбавай рэвалюцыі такі качэўніцкі лад жыцця бясконца рамантызуецца, бо ён поўніцца прыгодамі і пранізаны свабодай. Вы можаце спазнаць розныя культуры, сустрэць новых людзей. Але рэальнасць лічбавага качэўніка крыху іншая. Найбольшай іх праблемай становіцца адсутнасць супольнасці. Супольнасць ёсць і заўсёды была ключавой часткай шчаслівага жыцця. Але супольнасць не можа існаваць без людзей, якія хочуць заставацца ў ёй на доўгі час. Толькі ў выпадку, калі людзі адчуваюць прывязанасць да месца, у іх можа з'явіцца жаданне даць нешта ўзамен і нечым дапамагчы супольнасці. А калі яны гэтага не адчуваюць, то і дапамагаць не будуць. Гэта досыць простая ідэя. Па сутнасці, гэтая дынаміка між індывідам і супольнасцю мае сімбіятычныя адносіны. Але што, калі б замест таго, каб быць качэўнікам індывідам і перасоўвацца аднаму, мы б сталі калектывам качэўнікаў. Мы б маглі атрымліваць выгоды качавога жыцця, не адмаўляючыся ад плюсаў знаходжання ў супольнасці. Гэта мой сябар Нару. Ён пабудаваў уласны перасоўны дом і жыў як качэўнік 3,5 гады. І пару год таму ён распачаў праект пад назвай «Перасоўная вёска». Зараз гэта супольнасць са 120 чалавек. Яны арендавалі участак, пабудавалі там базавыя выгоды і пачалі жыць разам, будаваць разам і есці разам. Яны нават палявалі разам. Вядома, гэта не той маштаб, што ў хадзячага горада. Насамрэч, яны досыць статычныя. Але я зразумела, што ў аснове качэўніцтва насамрэч стаіць не перасоўванне. Калі дайсці да самай яго сутнасці, яна хутчэй у агульным пошуку сэнсу і шчасця, які ставіць пад сумнёў прынятае ў грамадстве ўяўленне пра шчаслівае жыццё. Гэта практычнае даследаванне таго, што насамрэч значыць жыць добрым жыццём. І ў часы, калі мы набліжаемся да новай эры штучнага інтэлекту, да гэтага веку дастатку, магчыма, прыйшоў час нам зноў пачаць фантазаваць і пераасэнсаваць, што значыць быць супольнасцю і горадам. А што думаеце вы? Чакаю вашыя думкі ў каментарыях. Вось на гэтую кнігу мы спасылаліся пры стварэнні гэтага відэа. Шчыра, я нават не ведала, што архіграм было столькі праектаў. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа ў беларускай агучцы. Не забудзьцеся падпісацца.